Вітаю вас, мои сябры! Канал «Казки на канапе». Сегодня хочу познакомить вас с некоторыми творами з цудоўнага зборніка, які называецца «З днём на родину» або «Свята, якое ёсць у кожнага». Хочу сказать, что укладальнікам гэтага цудоўнага зборніка з'яўляецца беларуская пісьменніца Аксана Спрынчан. А выйшла гэта кніжка у выдавецтве «Мастацкая літаратура» у 2019 годзе. І сёння хочу пачаць чытанне казкі Пятра Васючэнка, беларускага пісьменніка, навукоўца, які, на жаль, пашоў з жыцця не так даўно. Але казкі ён пісаў цудоўныя. І называецца наша казка «Дзень народзінаў кота Буркуна». Жылі-былі пан Кубліцкі ды Заблоцкі, шалапуты несусветныя. Ну, хто ж пра іх не ведае? Прагулялі ўсю сваю гаспадарку, ды пачалі рэпу вырошчваць, грошыкі зарабляць. На розныя авантуры іх па-ранейшаму цягнула. Яны і на вайну з каралём гарбузом хадзілі, і яйка з-пад куры шабятуры наседжвалі, і паганага цмока ваявалі. Ды што там казаць? Пра авантуры паноў Кубліцкага ды Заблоцкага вы, мусіць, ужо начуліся. І пра дзеўку Дрыпу, і пра каня Гарцука, і пра лятучую свінку. А толькі аднойчы гаспадарку паноў Кубліцкага ды Заблоцкага апанавалі мышы. Ведама, пранюхалі пра тое, што паны тое-сёе маюць у сваёй каморы. Мышы паўсюль, дзе ж то кепска ляжыць, усё чыста паядаюць. Мышы ладзяць карагоды да ігрышчы. Ледзьве паны пакладуцца спаць, паветра аж дрыжыць ад мышыных віскаў. Адным словам, трэба кота або котку, коротка кажа пан Заблоцкі, пасля таго, як мышы згрызлі улюблёны панскі часопіс «Шляхецкія ведамасці». Сам пайду шукаць. Пан намерваецца шукаць кота па сметніках? Уедліва пытаецца пан Кубліцкі. Дзе трэба, там і буду шукаць, кажа пан Заблоцкі. Пан Заблоцкі напраўду не збіраецца абшукаваць сметнікі. Ён накіроўваецца ў вёску, каб там набыць кота таннага і працавітага. Вясковы кот будзе лепш за гарадскога мышэй лавіць. Такая думка мільгае ў галаве пана Заблоцкага. Неўзабаве ўжо ўся вёска ведае, каго шукае пан Заблоцкі. З усіх хат цягнуць катоў розных памераў, колераў ды парод: чорных, рудых, зялёных, стракатых, украдкі, аблезлых, шалудзівых, бясхвостых. Пане Заблоцкі, купіце котку, ловіць мышэй, як дурная. Жанчын не трэба, коротко адказвае пан Заблоцкі. Пане, глядзі, які тоўсты кот. На далонню сала на ім, сапраўдны шляхціц. Шаноўны, мне патрэбны кот, а не падсвінак, адпрэхваецца пан Заблоцкі. І тут позірк пана падае на сціплага, задуменнага кота, які выглядае зусім не па-вясковаму. Бо кот апрануты ў чорны фрак з белым гальштукам. Хіба што капелюша не стае. Ну нічога, капелюш мы яму купім, мільгае ў галаве пана Заблоцкага. І ён без развагаў плаціць за кота Буркуна. Так прадставіў яго гаспадар: 1 талер і 3 грошы. І зноў шляхціц, так і ахнуў пан Кубліцкі, як толькі пабачыў фрак і гальштук гаспадара Буркуна. А што, хіба лепей было б прывесці аблезлага цяру з памыйніцы? Агрызаецца пан Заблоцкі. Радуйся, пане, што кот выкшталцоны і танны. А ці будзе гэты франт лавіць мышэй? Сумняваецца пан Кубліцкі. О, паглядзі, ўжо будзе, паглядзі, ён ужо рыхтуецца. Сапраўды, Буркун паводзіць сябе досыць пагрозліва. Натапырвае вусы, выцягвае спіну, зыркае па кутах зялёнымі вачыма. Вострыць кіпці аб валёнак пана Заблоцкага, а яшчэ і бурчыць.
Шкада, што паны не вывучылі каціныя мовы, бо тады б яны пачулі, што кот Буркун буркае. Не хачу мышэй лавіць, не буду сырых есці, і пражаных не буду, і салёных не буду, і мачоных не буду, бо мне іх шкада. Адным словам, кот Буркун быў гуманіст. А што гэта значыць? Так завуць людзей, якія шкадуюць людзей. От я і памыліўся, бо кот Буркун шкадаваў мышэй, то як яго тады назваць? Паны пра тое не здагадваліся, але пан Заблоцкі западозрыў нешта нядобрае, калі кот не хацеў ісці ў цёмную камору. «Цемры баіцца», – зазначыў ён, – «будзем правучаць». І без усялякіх цырымоніяў узяў кота за шкірку, ты закінуў яго ў камору. «Або цябе мышы з'ядуць, або ты іх», – праказаў ён кату на развітанне. Але не прадбачыў пан, што будзе і не так, і не гэтак. Уранку выходзіць з каморы кот, жывы і здаровы, што рыжык баровы. «Значыць, мышам капут», – задавальненнем сцвярджае пан Заблоцкі. «Усіх падушыў». «А хто ж там павіскавае у куце?» – заўважае пан Кубліцкі. «А гэта у вас, пане, у вушах пасвіствае». Па праўдзе сказаць, ад гэтага часу ў хаце пацішэла. Годзе мышам сваволіць, як быццам іх і не стала. Але хто тады рэпу точыць? Сыры, кілбасы, якія паны на апошнія талеры ў смургонях купілі. Вырашылі паны прасачыць, куды іхныя прыпасы дзяваюцца. А прыкінемся, што мы ў смургоне паедзем, а самі залезем на гарышча і будзем адтуль праз шчыліны глядзець. Такую думку падаў дасцепны пан Кубліцкі. І што ж яны ўбачылі? Выходзіць на сярэдзіну хаты іхні улюбёны кот у чорным фраку з белым гальштукам і свішча, як салавей-разбойнік. Тады з усіх шчылінаў, нораў, камораў і падкаморак збіраюцца на свіст мышы. Старыя мышы, маладыя мышы, мышыныя дзіцёнкі і нават нейкі стары аблезлы пацук да гэтай мышынай зграі прыкляпаўся. А кот Буркун гаркае басам: «Здарова, мышынае войска!» А яны яму ў адказ безладным хорам, вісклівымі галасамі: «Жадаем здароўя, шаноўны пане генерале Буркуне, ваша генеральская дастойнасць!» Кату Буркуну прыемна, што мышы называюць яго генералам. Ён абвяшчае: «Пачынаем мышыныя манеўры. Станавіся ў шыхт, лягай, уставай, зважай, бягом, паўзком, крокам руш!» Мышынае войска усе гэтыя каманды выконвае, займае абарончую пазіцыю, залягае ў акопы, атакуе нябачнага ворага. А Буркун ужо так задаволены ўсімі. Выдае кожнаму мышынаму камандзіру па сардэльцы. Кацінае войска вітае яго. «Ай, дык гэта ж ён наша дабро перавозіць», – горача шэпча пан Заблоцкі. «На яго сардэлькаў не набярэшся. Ой, ужо надзяру ж я яму вушы». «Пачакай», – шэпча пан Кубліцкі, – «паглядзім, да чаго можа дакаціцца стумленны, здавалася б, кот». Мышы дзеляць панскія прысмакі, кот Буркун паблажліва усміхаецца. Да паноў спакваля даходзіць, што кот Буркун лічыць жа іхнюю маёмасць за сваю і шчодра дзеліцца ёю з мышамі. Кот Буркун, адказаўшы на вітанні, прыцягвае цабэрак срэбным віном і збіраецца шчодра абнесці гэтым напоем усіх сваіх падданых хвастатых. Тут ужо шляхецкія сэрцы не вытрымліваюць. Паны скочваюцца з гары, як два мяхі. «Зараз хвост яму адарву!» – лямантуе пан Заблоцкі і пры гэтым страшна круціць вачыма. У яго гэта хвацка атрымліваецца проста жах. «Ой, ратуй нас, Божа!» Кот раве нямым голасам ад страху, а мышы як сыпанулі па норах, па шчылінах, толькі іх і бачылі. «Спыніся, пане!» – кажа разважлівы пан Кубліцкі. «Ці ж гэта кот вінаваты? Гэта ж мышы падступныя ва ўсім вінаватыя». «У высылку яго!»
круціць вачыма пан Заблоцкі. Нахляпай на ваду яго! Не даваць яму сарделек 3 дні! І беднага ката Буркуна зачыняюць на гарышчы. Але на гэтым яго гісторыя не заканчваецца, яна толькі пачынаецца. А што ж было далей, мы з вамі даведаемся у наступны раз. Дзякую за ўвагу! Заходзьце, калі ласка, на мой канал «Казкі на канапе».